Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, невялікая атрымалася пауза, але вельмі насычаны перыяд рознымі падзеямі, навінамі, скандаламі, інтрыгамі, расследаваннямі, так што абысціся без каментара ад нашага госця ну ніяк немагчыма. А гэта намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, кіраўнік народнага антыкрызнага ўправлення, лідар спіса каманда Латушкі і рух за свабоду у координацыйнай радзе Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, вітаю вас і ўсіх слухачоў і гледачоў. Спадар Павел, ну вы звычайна такі вельмі сур'ёзны чалавек, а сёння надзвычай сур'ёзны, таму што я ведаю, што былі і давалі паказанні у розных следчых органах Польшчы. З чым было звязана гэта? Да, на гэты раз было звязано уже не з сітуацыяй, звязанай з пагрозамі да мяне, хаця пасля гэтых паказанняў прокуратуры у Лодзі, які я даваў некалькі тыдняў тому назад, дзеянні працягваюцца. Падрабязнасці, можа, я не хацеў бы расказваць, але сапраўды яны не спыняюцца, тыя, хто хочуць здзейсніць штосьці дрэннае, так што, ну, але мы трымаем, як кажуць, оборону. То есть яны не затрыманыя, але вот ну мы разумеем, што гэта больш шырокая групоўка, якая дзейнічае, ну так мэтанакіравана. Але сёння была сустрэча ў прокуратуры, ці па просьбе прокуратуры звярнулася да Нацыянальнай прокуратуры Польшчы Генеральная прокуратура Літвы. Генеральная прокуратура Літвы узбудзіла крымінальную справу па факту незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей з часова акупаваных тэрыторый Украіны у Рэспубліку Беларусь. Вы ведаеце, што Народнае антыкрызнае ўправленне збірае матэрыялы, доказы, і гэты доказы перадае ў офіс прокурора Міжнароднага крымінальнага суда. І вось Генеральная прокуратура Літвы звярнулася з просьбай правовой дапамозе, і сёння я даваў паказанні як кіраўнік НАУ, як асоба, якая паглыбленая ў гэтую сітуацыю, дзе мы прадставілі інфармацыю аб тым, якая сістэма створана Лукашэнкам, на чале якой менавіта ён і стаіць, звязаная з арганізацыйнай, фінансавай, матэрыяльнай, транспартнай і іншай падтрымкай вывазу украінскіх дзяцей, з якіх рэгіёнаў Украіны ажыццяўляецца вываз дзяцей, колькі дзяцей ужо было вывезена, якой катэгорыі гэта дзеці сіроты, гэта дзеці з малазабяспечаных сем'яў, у тым ліку дзеці, якія маюць сваіх бацькоў. Мы прадставілі таксама інфармацыю аб тым, я прадстаўляў як сведка па гэтай справе, аб тым, як ажыццяўляецца індактрынацыя ў адносінах да украінскіх дзяцей, бо галоўная ж мэта іх перавыхаваць у інтарэсах рускага міру. І гэта ажыццяўляецца праз ідэалагічныя інструменты, праз інфармацыйна-прапагандысцкія інструменты, праз рэлігію. Гэта ажыццяўляецца таксама і праз мілітарызацыю дзяцей, бо гэта таксама адзін з элементаў індактрынацыі. Я хацеў бы сказаць, што вельмі важна, што адбываецца расследаванне на нацыянальным узроўні, і мы вітаем гэтае рашэнне літоўскай прокуратуры. Мы перадавалі гэту інфармацыю раней, яшчэ ў мінулым годзе. Это працяг як бы нашага супрацоўніцтва. Мы вітаем гэта расследаванне. Важна, што назапашваюцца доказы і матэрыялы, бо у рамках нацыянальнага расследавання яны перадусім могуць разглядаць прыцягнення да адказнасці асобаў, якія удзельнічаюць у гэтым ваенным злачынстве, вывазе украінскіх дзяцей невысокага ўзроўню, не вышэйшага ўзроўню, скажу так. Бо калі мы перадалі матэрыялы ў офіс прокурора Міжнароднага крымінальнага суда, мы перадусім звярталі ўвагу на дзейнасць самога Лукашэнкі, і Лукашэнка менавіта падпадае пад юрысдыкцыю Міжнароднага крымінальнага суду. А вось што тычыцца іншых чыноўнікаў ці там кіраўнікоў нейкіх арганізацый, інстытутаў, якія дапамагаюць арганізацыйна здзяйсняць гэта ваеннае злачынства, тут можа працаваць нацыянальная юрысдыкцыя. Нацыянальная юрысдыкцыя Літвы па Лукашэнку не спрацуе. Ну так, на жаль, канстатуецца з міжнароднага права. Так вось, мы звяртаем увагу на тое, што гэта расследаванне перадусім будзем мець кірунак выкрыць гэтыя асобы, усталяваць, даказаць, што яны здзяйсняюць гэтае злачынства і пазней прыцягваць нават на нацыянальным узроўні іх да адказнасці. Таму мы вітаем дзейнасці і крымінальнай паліцыі Літвы і Генеральнай прокуратуры Літвы і будзем даваць паказанні. Вось калі мы кажам пра стратэгіі, так вось гэта тая стратэгія, над якой працуе кожнага дня каманда Народнага антыкрызіснага ўправлення. І мы не спынімся з гэтым. І шмат словаў чуе апошнім часам стратэгія, трэба яе змяніць. Ці хтосьці сёння ў эфіры, у каментары гатоў мне сказаць, што нам трэба адмовіцца ад стратэгіі прыцягнення Лукашэнкі і яго памагатых да адказнасці за злачынствы супраць чалавечнасці беларускага народу, за злачынствы супраць украінскага народу і супраць Украіны.
перакананы, ну можа там 1% знойдзецца, перакананы, што абсалютная большасць падтрымлівае дзейнасць менавіта ў гэтым рэчышчы, і ў нас ёсць стратэгія, мы над ёй працуем. Дадаткова хочу сказаць, што таксама нашы супрацоўнікі каманд народнага антыкрызіснага ўправлення знаходзяцца ў сталіцы адной з еўрапейскіх краін, дзе таксама адбываюць сустрэчы ў адпаведных праваахоўчых органах юстыцыі і знешняй палітычных структурах, якія займаюцца таксама пытаннем расследавання злачынстваў супраць беларускага народу, злачынства супраць чалавечнасці, і мы працягваем тут мэтанакіравана збіраць матэрыялы, назапашваць. Зараз, дарэчы, шмат ёсць падставу, каб, напрыклад, далучыць да гэтых матэрыялаў дзеянні супраць чальцоў Коордынацыйнай рады. І тут наша падтрымка Коордынацыйнай рады усім тым, хто ўдзельнічаў у выбарах, у тым, хто застаў абраны, у адносінах да якіх гэтых чальцоў і не толькі былі ўзбуджаны крымінальныя справы, пераслед да блізкіх, да родных. І гэта яшчэ дадатковы матэрыял. Так вось, нашы супрацоўнікі сёння і учора сустракаюцца па гэтым накірунку. Так што, бачыце, украінскія дзеці, адзін накірунак, другое злачынства супраць беларускага народу. І мы кожнага дня над гэтым працуем. Мы не проста кажам. Гэта 1000 сторонак дакументы. 1000. Можете сабе уявіць, якая гэта велічэзная праца. Мы нават звяртаемся да міжнародных юрыстаў і наймаем міжнародных юрыстаў. І на гэта, дарэчы, сродкаў ніякія фонды нам не даюць на міжнародных юрыстаў. Але мы знаходзім, шукаем, дзякуй Богу, свет не без людзей матываваных, якія гатовы гэта падтрымліваць. Так што мы тут не спынімся. Калі браць практычны момант, то ўсё ж таки, вот асабліва калі гаворым пра нацыянальнае заканадаўства, вот як Літве гэта зараз справа, што канкрэтна можа пагражаць гэтым людзям? Іх могуць аб'явіць у міжнародны вышук. Іх могуць затрымаць і пазней судзіць за здзяйсненне ваеннага злачынства. Гэта не тое, што, вот, скажем, калі яны там надумаюцца у Літву паехаць, тады ім нешта пагражае, то есть это пагражае у Это абсолютно шырэй. Літва ў гэтым кантэксце мае сапраўды даволі прыязнае з пункту гледжання нашых інтарэсаў беларускага народу, грамадства, якое пацярпела ад рэпрэсій, церпіць ад рэпрэсій, ад злачынства Лукашэнкі, мае больш прыязнае заканадаўства, якое дае нам падставы тут працаваць з літоўскім бокам. Конечно, мы все чакаем вынікаў. Ну, чакаць, можна сядзець на беразе і думаць, калі гэты труп ворага праплыве, да? Але мы не чакаем, мы працуем і супрацоўнічаем не толькі з Літвой, а і з іншымі краінамі. Так што тут размова ідзе, што ў рамках крымінальнага кодексу Літвы можа ўзбуджацца крымінальная справа, яна ўзбуджана, расследаванне ідзе, органам дазнання з'яўляецца паліцыя, крымінальная паліцыя, атрымалі міжнародны запыт праз нацыянальную пракуратуру Польшчы, мы далі паказанні, дадатковыя матэрыялы, назапашваюцца, ну а пазней уже прокурор будзе прымаць рашэнне выдаць ордер на арышт у адносінах той ці іншай ці групы асобаў, якія здзейснілі гэтае злачынства. Вось, дарэчы, нас вяртаюць наши... запашваем. Да. Я хочу сказаць, што не толькі мы яшчэ плюс да гэтых вось тэма украінскіх дзяцей неяк знікла, да, з парадку дня, але не значыцца, што она ў нас спынілася. Мы кожнага дня назапашваем дадатковыя матэрыялы, і ўжо трэцяя частка, ведаеце, што 2 камунікацыі мы перадалі ў офіс прокурор, зараз уже, ну, даволі моцна працуем над трэцяю часткай матэрыялу. Ну, з вашага боку, да, гэта не спыняецца. Я ведаю, што пастаянна ідзе праца, але я ведаю, што вы дакументы, ну і ўвогуле нават не толькі дакументы, а і сведчанні былі з супрацоўніцтва з украінскім бокам. У іх вот зрухі нейкія ёсць? Тут складанае пытанне. Так, мы перадалі ўсе матэрыялы, працэсуальна яны аформлены, яны знаходзяцца ў Генеральнай пракуратуры Украіны. Сведчаннем аб далейшых дзеяннях мы не маем на сённяшні дзень з іх боку, але важна, што мы пачулі апошнім часам, я звяртаю увагу, хто сочыць таксама за нашымі сацыяльнымі сеткамі, мы цытавалі інтэрв'ю Кулебы, не міністра замежных спраў, а былога ўпаўнаважанага па справах правоў чалавека пры прэзідэнты Украіны, а сёння кіраўніка арганізацыі Save Ukraine. Дарэчы, у сённяшніх паказаннях я гэта ўзгадываў таксама. Ён казаў у інтэрв'ю Маланцы аб тым, што ёсць сведчанні украінскага боку аб тым, што дзеці украінскія былі адаптаваныя на тэрыторыі Беларусі. Калі такія сведчанні сапраўды мае украінскі бок, то гэта з'яўляецца яшчэ больш моцным дадатковым доказам дзеля таго, каб прывесці да таго выніка, над якім мы працуем. Міжнародны вышук, ордер на міжнародны вышук
Лукашенку, ну і ўсім тым, хто яму дапамагаў. Дарэчы, і санкцыі. Мы же тут не толькі па крымінальнай адказнасці працуем. Паглядзіце, апошнія пакеты. Нават у расійскі санкцыйны пакет 14 Еўрапейскага Саюза трапіў Мезенцаў, дзяржсакратар саюзнай дзяржавы. За што? За дзяцей украінскіх, за тое, што вывозіў. Доказы мы прадставілі ў сваёй справаздачы. Туды трапіў Лук'янаў, кіраўнік БРСМ, Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Дарэчы, эта арганізацыя таксама знаходзіцца пад санкцыямі. Гэта таксама сігнал для ўсіх чальцоў гэтай арганізацыі ў Беларусі, БРСМ. Ці варта быць у арганізацыі, як кіраўніцтва якой фактычна ажыццяўляе дзеянні ваенныя злачынствы супраць украінскага народу. Ці варта быць чальцамі гэтай арганізацыі? Я разумею, што ёсць рызыкі там выйсці з гэтай арганізацыі, увайсці, да? Але думайце 10 разоў перад тым, ці варта сапраўды быць у гэтай структуры БРСМ, бо яна пад санкцыямі ўжо, а кіраўнік Лук'янаў знаходзіцца пад санкцыямі Еўрапейскага Саюза. Так што тут і санкцыйна мы будзем паддавліваць, дзе магчыма. Хаця я лічу так, што, конечно, усіх пад санкцыі не трэба, бо лепш, каб яны кудысьці выехалі. І былі затрыманы. А на падставе чаго, калі... Ну, калі будзе, напрыклад, нацыянальная юрысдыкцыя. Мы же не будзем з вами ведаць, у адносінах да якой колькасці асоб будзе выдадзены ордер на арышт, міжнародны вышук. Да? Ну, можа, яшчэ да гэтага доўгая гісторыя. Я не кажу, што гэта заўтра там літоўскі бок можа зрабіць, але там трэба яшчэ папрацаваць. Але вось будзе выдадзены такі ордер. І ён будзе затрыманы на тэрыторыі 180 краінаў свету, дзе там працуе Інтэрпол. Это вы так намекаете на неабходнасць стварэння свайго абменнага фонда? Абсалютна. Я лічу, што калі мы вось крытыкуем санкцыі, я шмат апошнім часам чую крытыку ў гэты бок, я заўсёды ставлю пытанне. Ну, добра, хтосьці кажа там пра перамовы. Я думаю, што мы кранем гэтую тэму абавязкова падчас сённяшняга эфіра. Але, прабачце, а вы з чым пойдзеце да перамовы? Я як дыпламат разумею, калі ты прадстаўляеш дзяржаву, то ты прадстаўляеш інтарэсы дзяржавы. У дзяржавах ёсць супадаючыя інтарэсы, не супадаючыя, ёсць дыскусія. З чым мы пойдзем? Так вось вы перад тым, як крытыкаваць санкцыі, падумайце, а што ў нас ёсць у кішэнях? Пустыя кішэні? Ці ўсё, што мы маем? Калі мы дабіліся санкцый на самалёт Лукашэнкі, гэта асобная гісторыя, пра гэта можна нават такую аповесці, раман напісаць, да, як гэта адбывалася. Фактычна такая паўжартам здзелка была з кіраўніком амерыканскай дэлегацыі, які адмовіўся рабіць здымак са мной падчас гэтай сустрэчы. Ну, я яму сказал, ну, добра, бо гэта ўжо гісторыя даўняга. Ён баяўся, што яго там нейкія следчы камітэт Беларусі заведзе справу. Я не буду каментаваць, не маю права. Я тады сказал, ну, смеючыся, як вы зараз сказал, ну, добра, ну, тады возьмите абавязательствы, што вы упішыце ў санкцыйны ліст амерыканскі самалёт Боинг Лукашэнкі нумар 1. Бо раней мы дабіваліся гэтага, і все самалёты былі пад санкцыямі. Дарэчы, яны нават пазванілі нам, калі ўвялі санкцыі на Боинг нумар 2, што все, мы зрабілі нумар 1 самалёт Лукашэнкі пад санкцыямі. Мы правяраем па нумарах рэгістрацыі і кажам, прабачце, вы прамазалі. Это нумар 2, так калі ж будзе нумар 1, мы за ім хадзілі. Пазней, калі падчас гэтай сустрэчы ён кажа памочніцы, запішыце, занатуйце гэты дакумент. Ну, я як ужо дасведчаны дыпламат, разумеючы, як працуюць таксама пры ўсёй павазе міжнародныя партнёры, думаю, ну не, напішу я афіцыйны ліст. Я яшчэ раз напісаў афіцыйны ліст, публічна апублікаваў яго на YouTube-канале. Пазней яны выйшлі на сувязь, сказалі, дайце нам дадатковыя аргументы, што гэты самалёт выкарыстоўваецца ў прыватных мэтах Лукашэнкам. Мы прадставілі відэа, фото, документы пацвярджаюць, што там лётае не толькі сам Лукашенко. Не ведаю, можа гэта, в прынцыпе, па іх заканадаўству, там это было патрэбна, я ўжо не ўваходзіў у дэталі. Прадставілі, ну і вось, калі ласка, вынік. Самалёт нумар 1 Лукашэнкі пад санкцыямі. Абслугоўванне ў сервісах Боинга немагчыма. Напрыклад, да, ён не значыць, што ён заўтра не паляціць да Пуціна. Паляціць, ён будзе яшчэ лётаць. Але пытанне абслугоўвання, пытанне, як доўга ён можа лётаць, сертыфікацыі, як дэталі атрымліваць. Служба бяспекі зараз будзе мець галаўной боль, правда, галавняк, як кажуць у народзе, да? Вялічэзны, што з гэтым усім рабіць. Тым больш, што калісьці Эйсман скардзілася, што ён уже стары самалёт, а грошай купіць няма на новы. Ну, паглядзім, пабачым, праблем мы ему стварылі. Так вось, самалёт, ці не з'яўляецца гэта абменным фондам? Калі мы кажам пра палітычных зняволеных, шмат мы кажам пра гэтую тэму, і важна, што кажам, у меня ёсць даволі канкрэтная прапанова. Новым міністрам замежных спраў Лукашэнкі прызначаны Рыжанкоў. Здаецца, у снежні гэтага года на Мальце адбудзецца паседжанне АБСЕ, саміт міністраў замежных спраў. Заўсёды міністры замежных спраў бралі ў гэтым удзел. Памяці, Макей павінен быў прыехаць у Лодзь, не даехаў. Вось, Рыжанкоў будзе імкнуцца даехаць на гэты саміт АБСЕ. Але ён знаходіцца
под санкцыямі Еўрапейскага Саюза. Ён не мае права ўезду на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза. Таму гэта пытанне да нашых партнёраў, зразумела. Ну, зноў жа такі, гэта пытанне да партнёраў. Калі б было б маё рашэнне, я б зрабіў менавіта так. Калі ён хоча атрымаць аднаразовы пропуск, прыехаць на гэты саміт, гэта адно. Калі ён хоча атрымаць шматразовы пропуск уезду ў Еўрапейскі Саюз, умова вызвалення сотняў беларускіх палітзняволеных. Інакш яму там рабіць няма чаго. Вось канкрэтная прапанова. І я думаю, што калі мы ўсе разам возьмемся за гэта і пачнем нашым партнёрам у Польшы, у Германіі, у Францыі, усюды, дзе мы камунікуем з замежнымі дыпламатамі, ставіць гэтае пытанне. Бо я ведаю з гісторыі, калі Маккей таксама быў пад санкцыямі, як кіраўнік адміністрацыі, стаў міністрам замежных спраў, гэтае пытанне вырашалася. Я тады працаваў у Парыжы, это была дыскусія зняцця санкцый з Маккея, як з міністра замежных спраў, бо дыпламаты пры ўсіх сітуацыях павінны што размаўляць. Ну, ёсць такая філасофія ў заходніках. Я не схільны да таго, каб Рыжанкоў ездзіў у Еўропу, але жаданне ў яго, напэўна, 100% ёсць. Нават ёсць такія ўжо сігнальчыкі даходзяць, што ён стукаецца ў гэтай дзверы. Так вось, каб гэтыя дзверы яму адчынілі, няхай вызваліць Лукашенка, а ён напіша яму дакладную сотні беларускіх палітзняволеных. Ну вось гэта адна з таких, ну можа быть, умоваў для перамоваў. Вы ўвогуле как бы бачыце магчымасць для нейкіх перамоваў з рэжымам па таких вось балючых пытаннях, ну найперш вызвалення палітвязняў? Я бачу інструмент ціску, а не перамоваў. Гэта камунікацыя, можам сказаць так. Я раскажу, як гэта выглядала ў 2014-2015 годах. Тады я працаваў амбасадарам у Парыжы, у Мадрыдзе, і я сустракаўся, зразумела, у міністэрстве замежных спраў, тады прыязджаў Маккей, шмат намеснікаў міністра замежных спраў, Купчана, у Брусэлі былі сустрэчы. Я прысутнічаў падчас гэтых размоў. І першае, што заўсёды ставілася умовай для Лукашэнкі, дакажы, што гэта не баўбатня. Вызвалі палітычных зняволеных. Здаецца, тада было, я не памятаю, колькі дакладна, можна праверыць, ну, некалькі палітычных зняволеных. Зразумела, што не тысячы, як сёння у нас у Беларусі. І рэпрэсіі тады былі спынены, бо ўжо не было рэпрэсій. Ён вызваляў частку палітзняволеных. За гэта здымалася частка санкцый. Другі крок, ён вызваляў усіх палітзняволеных. Я нават памятаю, калі выходзіў Беляцкі, вось гэтыя здымкі. І пасля гэтага здымаліся другая частка санкцый. Усе санкцыі ніколі не здымаліся, бо такія, як Шэйман, напрыклад, ён заўсёды знаходзіўся пад санкцыямі. Некалькі персаналяў, якія абвінавачваюцца ў здзяйсненні забойстваў вядомых беларускіх палітыкаў, Юрыя Захаренка, Віктора Ганчара, Красоўскага. Так вось, і гэта была другая частка. А трэцяе, што казаў Лукашенко. Лукашенко ўсім расказваў, я вось такі гуманны, я вось тут гуманна ўсё зрабіў. Ну, ён прадаваў гэта для унутранага карыстання. Вось так працаваў алгарытм. Першы рабіў крок ён, а пазней уже штосьці пачыналася. Ён дакладна ведае, што трэба зрабіць, каб зняліся санкцыі. Калі ён кажа, што санкцыі яму перашкаджаюць, а ён кажа гэта публічна, неадназначна, значыцца, ён ведае, як паслабіць санкцыі. Рыжанкоў, як яго памочнік, былы дыпламат. Ну, сёння таксама дыпламат. Першы намеснік кіраўніка адміністрацыі, які курыраваў міністэрства замежных спраў у тыя часы, дакладна ведае, што трэба зрабіць. Пра што размовы? Яны ведаюць, што павінны зрабіць. Вызваліць, а тады адмяняць санкцыі. Праблема ў іншым, што на сённяшні дзень санкцыі уведзены комплексна. І колькасць палітзняволеных, і колькасць рэпрэсій унутры краіны не змяншаецца. Мы ж бачым з вами, што адбываецца, колькі затрыманняў. У Смаргоне апошні час, да? Усюды адбываюцца кожнага дня атрыманні. Таму у нас першае гэта спыніць рэпрэсію, бо інакш гэта канвеер, да? Нам варта вызваляць кожнага і весці барацьбу за кожнага, але гэта канвеер атрымліваецца таксама, да? Таму яшчэ раз скажу, прэсінг, а там ужо ў нейкім сэнсе назовем яе умоўнай дыпламатыяй. Дыпламатыя ў кантэксце гуманітарная дыпламатыя, я б сказаў бы гэта так. Не знешнепалітычная, а гуманітарная дыпламат. Прэсінг. І вось, скажу так, ну Лукашенко ж не прачнуўся раніцай і так пачухаў патыліцу і кажа, штосьці я добры сёння, вызвалю я некалькі палітзняволеных. Ён вызваліў недавно 19 асобаў, наколькі мы ведаем. Учора была інфармацыя, што 12 чарговых асобаў. Чаму ён гэта зрабіў? Таму што ёсць моцны ціск.
Вось менавіта гэты алгарытм, пра які я расказаў 14-15 года працуе. Гэта недастаткова, павінен вызваляць больш. Так вось пад ціскам ён гэта робіць. Гарманізацыя санкцый, як бы там не крытыкавалі за туалетную паперу, камусьці гэтая праблема з'яўляецца прыярытэтнай, я не разумею такіх палітыкаў, але гарманізацыя санкцый, якая яшчэ не наступіла ў поўнасці, з 1 кастрычніка наступіць, гэта моцны ціск на яго. І ён гэта аддае з гэтага справаздачу. Ультыматум Польшы, гэта ціск на яго. І ён здае з гэтага справаздачу. Таму ён пачаў вызваляць людзей. Але давайте не будзем на гэтым спекуляваць. Трэба проста узмацняць ціск і пад гэтым дабівацца. Настолькі складаная сітуацыя, што тут няма аднаго ключа да дзвярэй, каб прыйсці і адчыніць. Пытанне ад гледача пад нікам Андрусь. Некаторыя крыніцы рэжыму сцвярджаюць, што самароспуск кабінета ці каардынацыйнай рады можа прывесці да масавага вызвалення палітвязняў. Як вы можаце гэта пракаментаваць? Хлусня, абсалютная хлусня. Гэта іх задача проста ліквідаваць альтэрнатыву, каб не было альтэрнатыву рэжыму. Каб яны сапраўды пачуліся ўжо ў сітуацыі бяспечнай, каб мы перагарнулі старонку, каб мы забыліся пра злачынствы. Разумееце, ну гэта же таксама толькі частка ўсей сітуацыі, невялікая частка сітуацыі. Давайте паглядзім, колькі людзей было забітых, колькі людзей дэпартаваных з краіны, колькі людзей не маюць права вярнуцца на радзіму, колькім забралі дакументаў, маёмасць, колькі здзекаў у турмах. Гэта таксама забудзем. Ну, пра што мы кажам? Так што тут пытанне значна больш комплекснае, пытанне працягваць барацьбу ці здацца. Мы стаім на пазіцыі працягваць барацьбу, бо я ніколі не забудуся на тыя злачынствы, якія здзейсніў Лукашенко. І гэтая барацьба павінна працягвацца да моманту рэалізацыі нашай галоўнай мэты. Ліквідацыя рэжыму і ўсталявання дэмакратычнага ладу ўкраіны. Гэта галоўная мэта. Ось была ад праваабаронцаў інфармацыя, што зараз нібыта да палітвязняў там у калоніях прыходзяць і каб яны пісалі прашэнне аб памілаванні, актывізаваўся нібыта Воскресенскі, які кажуць, што тэлефануе сваякам, каб тыя ціснулі на сваіх сваякоў, што знаходзяцца за кратамі, і тыя пісалі. Гэта што? Гэта вот працэс, я не ведаю, такое спробы наладзіць адносіны, спробы зрабіць першы крок, ці спроба проста адправіць Рыжэнкова ў замежную паездку? Гэта нет, ён хоча, конечно, прадэманстраваць штосьці захаду. І важнае для нас таксама гэта вызваліць палітычных зняволеных. У яго ёсць жаданне гэта зрабіць. Мы ніколі нікога не будзем адгаворваць, а наадварот, я хацеў бы сказаць, усе тыя, хто напіша з палітзняволеных заявы ў адносінах да Лукашэнкі, пішыце, рабіце. Галоўнае вы, ваше жыццё, ваше здароўе, здароўе вашых блізкіх, родных. Вы патрэбны ўсім нам, сваім блізкім перадусім, нам, грамадству, таксама беларускам. Таму тут варта гэта рабіць. З іншага боку, на мітынгу ў Варшаве, калі ён адбыўся у нас з вами у пятніцу, так, я сустрэўся з адным з былых палітзняволеных, які выйшаў з Новаполацкай турмы, які сядзеў таксама разам з маім дваюродным братам, з Віктарам Бабарыка. Ён распавядаў, як іх спрабавалі раскалоць унутры, як на іх ціснулі. Ён мне сказаў вельмі важную рэч: але мы верылі ў тое, і мы хацелі того, каб вы тут всех, как он сказал, рвали на части. Делайте все, что угодно, но рвите этот режим на части. Вось гэта таксама пераказ аднаго з палітзняволеных. Але яшчэ раз вяртаюсь, усе тыя, да каго тэлефануе гэты клоун Воскресенскі, інакш яго на жаль не магу, пішыце заявы. Напэўна, гэта варта, вы важней. Ситуация, докладней словы Андрея Егорова падчас конференции, ну и как бы такие намеки на тое, что некие дыпламаты асобных краінаў збіраюцца вяртацца, і трэба гэтым скарыстацца, каб яны вярталіся на умовах вызвалення палітвязняў. Скажите мне, як дыпламат, вот, ну не тое, что
Магчыма, што збіраюцца вяртацца і не, а ці магчыма, каб вот сапраўды мы вот попрасілі іх там ці звярнуліся да іх, каб яны вярталіся вось на такіх умовах. Ёсць агульнае рашэнне Еўрапейскага Саюза, якое прынята ў 2020 годзе і пацверджана шэрагам пазнейшых рашэнняў Council Conclusions. Ёсць нацыянальнае рашэнне парламентам аб непрызнанні Лукашэнкі ў якасці прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І гэтае рашэнне з'яўляецца галоўнай падставай, чаму амбасадары еўрапейскіх краін, выключэнне Венгрыя, Венгрыя вядзе сваю гульню, мы гэта ведаем, не вяртаюцца ў Беларусь і не вярнуцца туды да 2025 года, гэта напэўна. Але нам прапаноўваецца менавіта здацца, прадэманстраваць захаду, што ўсё нармальна, мы перагарнулі старонку, Лукашенко правядзе сваё перапрызначэнне, і вось тады няхай амбасадары едуць. Я з гэтым не згодны. Але на сённяшні дзень гэта проста славеса. Это просто пустыя словы, бо Еўрапейскі Саюз на гэта не пойдзе. До 2025 года пакуль не адбудзецца перапрызначэнне Лукашэнкі. А там паглядзім. Вот гэта прызначэнне, і разумеючы, што у любым выпадку без альтэрнатывы, у любым выпадку нават без альтэрнатывы, але з фальсіфікацыямі, і захад можа быць, неяк так скажа, ладно. Это залежыць все ад нас. То есть што нам сёння прапаноўваецца тымі, хто гэта прапаноўваюць? Нам прапануецца, я хацеў бы просто працытаваць, прабачце, дзесьці я запісаў цытату. Я не пагаджуся з Лукашэнкам, прошу прабачэння, Егоров заявіў на канферэнцыі, да? Полностью я не записал, но зараз прочитаю. Нам надо признать легитимность того, что происходит в Беларуси. Нам трэба. Я признал легитимность того, что отбывается в Беларуси. Яшчэ раз, усе, давайте послухаем. Я признал легитимность того, что отбывается в Беларуси. Андрей Ягоров. Про что мы дискутуем? Андрей Ягоров прапануе нам признать легитимность гвалтаў, забойстваў, рэпрэсій, дэпартацый, закрыцця незалежных СМІ, знішчэння апозіцыйных партый, ліквідацыі грамадзянскай супольнасці, акт агрэсіі Лукашэнкі, неаб'яўленую міграцыйную вайну супраць Еўрапейскага Саюзу, захоп грамадзянскага самалёту. Ён прапануе нам прызнаць легітымнасць таго, што адбываецца ў Беларусі. І вось тут я абсалютна з ім не згодны. Я дзякую спадару Егорову, які гэта падкрэсліў, што я не згодны з Латушкам. Я прызнаў легітымнасць. А я, Андрей Егоров, не прызнаю легітымнасць Лукашэнкі і не прызнаю таго, што ён робіць у адносінах да беларускага народу. Ці мы можам прызнаць, пра што мы зараз вядзем дыскусію? Хто партнёр для нас Егоров у гэтым кантэксце, які прапаноўвае нам прызнаць легітымнасць таго, што адбываецца ў Беларусі? Сапраўды мы пра гэта павінны дыскутаваць? Не ведаю. Егоров, калі быў пасля этой канферэнцыі тут у нас у студыі, ён казаў, што я ніякім чынам не збіраюся і не прапановую перагортаваць старонку, прабачаць, забывацца і гэтак далей, але вось пытанне вызвалення палітвязняў. Зміцер, вось дзіўная гісторыя. Егоров кажа, я не тое меў на ўвазе. Але дзіўная гісторыя, калі мы паглядзім, што па пратаколу ўзаемадзеяння трох структураў, офіс Светлана Ціхановская, кабінет і Коордынацыйная рада, які быў прагаласаваны ў Коордынацыйнай радзе, які атрымаў 93% галасоў за, у тым ліку сярод гэтых 93% галасоў голас за Ягорова, ніводнага голаса супраць фракцыі Пракоп'еў Егоров, яны пасля гэтага робяць заяву, што яны з гэтым не згодны. Зараз ён сказаў, я прызнаў легітымнасць таго, што адбываецца ў Беларусі. Ён кажа, я не тое меў на ўвазе. Гэта сур'ёзна? Гэта з пункту гледжання палітыка, гэта сур'ёзна рабіць такія заявы? Так прабачце, а чаму вы, калі было галасаванне, не паднялі пытанне? Чаму, калі Егоров быў вылучаны галасаваннем Коордынацыйнай рады ў склад рабочай групы, якая распрацоўвала пратакол узаемадзеяння гэтых структураў, ён не сказаў ні слова супраць гэтага? Чаму? Чаму, калі яны ішлі на выбары ў Коордынацыйную раду, мы не чулі з вами ні слова аб том, што трэба паставіць пытанне легітымнасці Ціхановскай, што трэба ліквідаваць аб'яднаны пераходны кабінет? Чаму яны адкрыта і шчыра сваім выбаршчыкам не сказалі падчас гэтай кампаніі? Мы шлі на выбары з дакладным месседжам.
команда, коалиция Латушки, Рух за свободу. Мы шли за падтрымкай 3 інстытутаў: Ціхановскай, кабінета і Координации. Помните, колькі экспертаў рабіла закіды, што Латушка спрабуе перахапіць лідарства? Дзе усе гэтыя эксперты? Я хочу запытацца. Чаму як дзе? Вот у нас у каментарах, якія пішуць. Я кажу, нет, про прафесійных экспертаў. Вы ўсе рабілі закіды, што Латушка хоча перахапіць лідарства. Латушка шоу з адкрытай, і ўся наша коаліцыя шчырай пазіцыяй падтрымаць Ціхановскую. І я казаў гэта ва ўсіх эфірах і дыскусіях. Думаю, што і на Еўрорады таксама. Падтрымаць кабінет, узмацніць і ўзмацніць Координацыйную раду праз абранне гэтага інстытута. Ягораў і Прокоп'еў не казалі нам про гэта ні слова. Яны пайшлі, а зараз яны кажуць штосьці іншае абсалютна. Я не ведаю, колькі б яны сабралі галасоў, калі б яны паставілі гэтае пытанне. Можа менш, а можа больш, но яны про гэта ні слова не сказалі. Яны прагаласавалі за прыняцце гэтага протакола. Ніхто супраць іх не прагаласаваў, а зараз яны кажуць: не, мы ўсе супраць. Яны сказали, ён сказаў: я прызнаў легітымнасць таго, што адбываецца ў Беларусі, сказаў Андрей Егоров. А зараз скажа: я не тое меў на увазе. Это сур'ёзная палітыка. Спадар Павел, калі шлі на выборы ў Координацыйную раду, яшчэ не было протакола, і як это потым было працытавана, што прызнаць пажыццёва палітычным нацыянальным лідарам. Это же за спекуляцыю. Да, но это потым так пайшло паўсюль, што прынялі рашэнне. Вот калі гэта рашэнне прынялі, вот яны вот как бы вырашылі сваю пазіцыю. Прагаласаваў за. Якое? Ён же прагаласаваў за. Так запытайце у яго, чаму ён галасуе за, чаму ён уходзіць у рабочую групу, ні слова не кажа не, падчас выбарчай кампаніі ні слова не кажа не супраць інстытутаў, а калі прыходзіць нейкі час, чаму менавіта зараз? Ён кажа штосьці абсалютна адваротнае. Так вось, каму карысна гэтая сітуацыя і каму карысна паставіць пад сумнеў паўнамоцтвы, легітымнасць, прызнанне Ціхановскай? Яна карысна толькі рэжыму Лукашэнкі. Бо калі яны ставяць пытанне аб тым, што паўнамоцтвы Ціхановскай скончваюцца 9 жніўня 2025 года, значыцца, яны гэтым прызнаюць паўнамоцтвы Лукашэнкі прызначыць выбары на чарговы перыяд. Бо Лукашенко будзе прызнаваць. Пра гэта яны ні слова не кажуць. Чаму яны кажуць, што Ціхановская скончвае свае паўнамоцтвы 9 жніўня, а Лукашенко што? Не скончвае? Лукашенко прызначае новы, а чарговы раз перабіраецца. Дзіўная гісторыя. Вам не здаецца? Спадар Павел, яны ж не... Вы ж не будете со мной. Не, я просто удакладняю, як вам бачыцца. Яны ж заклікаюць пацвердзіць, то есть правесці выбары, а не тое, што все, скончылась, ідзі домой. Адкажу. Яны дакладна ведаюць, бо мы размаўляем з вами пра разумных людзей. І тым больш гэта выклікае занепакоенасць. Гэта разумныя людзі. Я ведаем іх асабіста, да, з Вадзімом Прокоп'ем, так вельмі часта, ён жа быў у камандзе НАУ, да, і пазней вялі перамовы, калі стваралася коаліцыя. І чаму яна не адбылася, гэтая коаліцыя? Таму што яны прапаноўвалі менавіта тое, што яны прапаноўваюць зараз публічна. І таму яны не стварылі коаліцыю большасці, а стварылі 5 фракцый коаліцыю большасці, таму што ніхто не хацеў гэта падтрымаць. Пацверджанне паўнамоцтваў сёння, як мы сабе уяўляем. Гэта трэба арганізаваць выбары, скарыстацца з платформы Лібера і атрымаць 50-100 тысяч галасоў і стаць лідарам эміграцыі, абраць яшчэ аднаго лідара эміграцыі. Каму гэта патрэбна? Гэта патрэбна рэжыму, бо гэта ўсё прывядзе да расколу, да фіаску, да непрызнання чарговага лідара, альбо падставім пад сумнеў паўнамоцтвы Ціхановскай. Ціхановская атрымала за ўсю гісторыю дэмакратычнага руху самую вялікую, велічэзную падтрымку з боку беларускага грамадства. Мільёны галасоў. Яна перамагла на выбарах 2020 года. Сёння арганізаваць выбары ўнутры Беларусі немагчыма. Немагчыма арганізаваць выбары так, калі беларусы павераць у бяспечнасць інструменту. Пры тым, што я, напрыклад, веру ў бяспечнасць інструменту створанай платформы Лібера. Але я же не магу пераканаць мільёны беларусаў. Верце і пайдзіце прагаласуць. Таму гэта паставіць адразу пытанне аб тым, што лідарства скончваецца. Значыцца, я вам просто намалюю, як гэта будзе выглядаць. Вось мы можем взять ліст паперы, і мы тут маем Лукашенко. Вось ёсць альтэрнатыва. Вось ёсць ЕС. І вось зараз, калі мы кажам пра камунікацыю, вось покажу, да?
вось ёсць Лукашенко, вось есть альтэрнатыва, і тут мы маем Ціхановскую, да? Мы маем ОПК, АПК і КС. Мы маем Лукашенко, альтэрнатыва Ціхановская, АПК, КС. І маем Еўрапейскі саюз, дэмакратычныя краіны. Вось мы з'яўляемся сёння перашкодай, бо мы альтэрнатыва. У палітыцы самае галоўнае гэта мець альтэрнатыву, выбар, да? Вось эта альтэрнатыва на добрая, дрэнная, крытыкуем яе, правільна крытыкуем, самаацэнку даем крытычную, але яна існуе. Вось ліквідаваць яе гэта галоўная задача для Лукашэнкі. Так вось яны прапаноўваюць тое, што карысна толькі Лукашэнку. Самае цікавае, што гэты ўсе падыход адразу нават паралельна быў падтрыманы Ігорам Турам. Гэта было падтрымана такім тэлеграм-каналам, як Графач. Ну, наколькі ведаем, за ім стаіць Марат Маркаў. Былы супрацоўнік адміністрацыі, былы кіраўнік УНТ, сёння міністр інфармацыі. Да? Вось гэта таксама дзіўна. У нас была гісторыя з Міленкевічам, наколькі я памятаю, вы нават лепш, я думаю, ведаеце, калі прапанавалі ратацыйнае лідарства. Чым яно скончылася? Ліквідацыяй. Поўнасцю была разбіт дэмакратычны рух. Каму гэта патрэбна? КДБ. Гэта задача КДБ. Гэта задача раскалоць нас, раскідаць усе кірункі. І пра нас забылі, нас не існуе. У нас ёсць стратэгічнае партнёрства з ЗША. У нас ёсць стратэгічнае партнёрства з Еўрапейскім саюзам. Беспрэцэдэнтна мы стварылі інстытуты за мяжой. Яшчэ раз кажу, самакрытычна буду падыходзіць, але мы іх стварылі, мы іх утрымліваем і аднаўляем, мы абіраем, да, малым колькасць галасоў, но яны існуюць і з імі размаўляюць партнёры, калі нас няма. Хтосьці там казаў адным эфірам, Латушка пайшоў за чарговым надпісам у візітку Коордынацыйная рада. Ну я кажу, ну давайте вось возьмем мою візітку, выкрэслім усё і ставім Павел Латушка. Ці Павел Латушка зойдзе да міністра замежных спраў Польшчы? Не факт. Ці прыме яго Барэль на сустрэчу? Не факт. Бо такіх Латушка шмат. Правильно? Калі же ёсць інстытуты, я казаў, Латушка можа зайсці. Астапенко можа зайсці. Усе могуць зайсці, але інстытуты захаваюцца. І вось гэта ёсць альтэрнатыва. Зразумейце, тут не пра персаналіі, не пра свае амбіцыі, пра інстытуты. І гэта сістэма, якая да гэтай пары стварае праблемы той сістэме, таму рэжыму, якой ёсць. Што тычыцца Ціхановскай, пры ўсёй павазе да яе і што яна зрабіла за апошні час, але самае галоўнае, што мы павінны браць пад увагу, тое, што яна прайшла праз выбары. Такога не было. Яна абраная мільёнамі. І гэта на сённяшні дзень паўтарыць ніхто не ў стане. Я перакананы, што не ў стане. Калі хтосьці гатовы, а хто каму перашкаджае? Калі ласка, бярыцеся за рукі, аб'ядноўвайцеся, стварайце платформы, выбірайце лідараў, паказвайце, што ў вас большасць, дэманструйце, рабіце, бо гэта ж і ёсць дэмакратыя. Поле жа адкрытае, абсалютна адкрытае. Рабіце, абірайце. Я думаю, што яны на гэта і пойдуць. Цікава будзе, конечно, гэта выглядаць, але мы шчыра і адказна кажам, мы не дамо разбурыць альтэрнатыву рэжыму Лукашэнкі, бо гэта адпавядае толькі Лукашэнку і это адпавядае толькі інтарэсам КДБ, яго спецслужбу. Мы не дамо. Мы аб'яднаны, мы маем большасць у Коордынацыйнай радзе. І памяці, спачатку былі ўкіды, Латушка дыктатар. Ну, это ж увогуле дзіўны тэзіс. 28 галасоў у Коордынацыйнай радзе з 80 дыктатар. Як можа быць дыктатар 28 галасоў? Прабачце, Егораў, і ён спрабаваў стварыць кааліцыю большасці, а яго не атрымалася. А нам усім 5 фракцый, мы ўсе роўны, атрымалася. Таму якая можа быць дыктатура? Іх амбіцыі перавышаюць грамадскую падтрымку. Яны вельмі амбіцыйныя, але яны не маюць гэтай грамадскай падтрымкі. Іх 13 галасоў. І яму трэба зразумець, што яны ў меншасці. Яны будуць укідваць, яны будуць правакаваць, яны будуць гэта інфармацыйныя нагоды ствараць. Ці нам купляцца на гэта? Шкада часу, бо, і вы ведаеце, я неаднойчы падкрэсліў, за ўсе гэтыя гады галоўнай мэтай нашай каманды Народнае антыкрызіснае ўправленне было барацьба з рэжымам, з Лукашэнкам. Мы не крытыкавалі нікога, мы не ішлі ні ўлева, ні ўправа. Нам гэта было не цікава. На гэта часу не хапала. Зараз, калі мы пайшлі ўсё ж такі ў парламенцкую, протапарламенцкую структуру, так, мы ў гэтым працэсе знаходзімся, і мы вымушаны рэагаваць на тыя, ну, крытычныя моманты, бо мы б не рэагавалі нават, але гэта крытычна момант праблемны, да? І гэта забірае ў нас рэсурсы, сілы, эмоцыі, час працы, гадзіны працы, дні, месяцы, і гэта каму адпавядае? Ну, конечно же, рэжыму Лукашэнкі. Бо я ж вам расказаў, што сёння пракуратура Літвы
Сёння адна з еўрапейскіх сталіц, дзе злачынцы супраць беларусаў. Сёння я, выходзячы, сказаў, нам трэба ўнесці па ўкраіне санкцыі, бо калі у меня была, напрыклад, размова з Кізімам, спецпрадстаўніком МЗС Украіны, ён кажа, вось, напрыклад, Украіна не можа ввесці санкцыі за беларускіх партызан. Ну, таму што тут ёсць пытанне трактавання таго, ці з'яўляецца это актам тэрарызму. Але Еўрапейскі Саюз, і мы дамагліся гэтага. Для мяне гэта было прынцыповае пытанне, што за нашых хлопцаў, якія выходзілі ў 2022 годзе і спынялі цягнікі з расійскімі салдатамі, што за іх ніхто не ўступіўся. Але як бы там ни было, сімвалічна, але гэтай суддзі трапілі ў санкцыйныя спісы Еўрапейскага Саюза. Мы гэтага дамагліся. Каманда НАУ гэта зрабіла. Так вось сёння мы перадамо гэтыя матэрыялы ў Кіев і скажам, калі ласка, Еўрапейскі Саюз гатовы. І я спадзяюся, што Украіна нас таксама падтрымае. Таму мне шкада просто, што мы вымушаны гэта траціць час, але такова жыццё, такова палітыка. Спадар Павел, але пагадзіцеся, вы хоць как бы так дыпламатычна гэта ўсё выказвалі, але калі вычленіць, як кажуць, то сур'ёзныя абвінавачванні ў бок вот Егорова, Прокоп'ева, Кныровіча, мало того, што как бы праца на карысць рэжыма, так можа быць і нават нейкія падазрэнні могуць узнікнуць, ці не агентура. Яны працуюць на карысць, я сказаў, што гэта адпавядае Да, інтарэсам рэжыму. я ж сказаў, вы дыпламатычна гэта ўсё сказалі, але ж... Ну, это ваше право ацэньваць. Я сказаў тое, што я сказаў. Ох, спадар Павел... Ну, яны разумныя людзі, яны просто разумеюць, што яны робяць. Што кажуць, напрыклад, Ігор Тур? Яны кажуць, што да, КС павінен разагнаць кабінет, пасля перабраць Ціханаўскую, кагосьці іншага, ну, а пазней сам распусціцца. Вось, альтэрнатывы няма. І мы пра ўсё забыліся, перагарнулі старонку і пайшлі далей. Да? Дарэчы, вось вы сказалі добра пра тое, што калі на візітке не напісана, ну, как бы не зойдзеш у высокія кабінеты, потому что, ну, да, умоўна, але образно, тут не, ладно, там, скажем, конкретно Павла Латушку ведаюць, але іншы чалавек, которого, может быть, не ведае, или он з'яўляецца там, умоўна, сябрам кабінета, ці не з'яўляецца. Тут не про візітку, разумееце, тут про інстытут. Да, надпись, вось, калі мы сидим в Брюсселі і размаўляем з Еўрапейскай камісіяй, сидят дырэктары дэпартаменту ўсіх Еўрапейскай камісіі, Еўрапейскай службы знешніх дзеянняў, да, то яны размаўляюць з кім? З інстытутамі, яны размаўляюць з Ціханаўскай, бо она абраная лідарка, да, і перабраць немагчыма, бо яшчэ раз скажу, мы не зможем мільёны сабраць. Все, што паніжае нас, гэта ўсё. Гэта ў мінус, гэта нас дэфармуе і фрагментуе. Што тычыцца кабінета, сидзелі ўсе чальцы кабінета. Што тычыцца Коордынацыйнай рады, сидзела спікерка. Сидзеў, дарэчы, Егоров, як былы спікер. Яны разумеюць, да, там сидзелі пазаўрадавыя арганізацыі, праваабаронцы сидзелі, прадстаўнікі БАШ былі, да, журналісты. Але яны запрасілі інстытуты. І гэта выключная з'ява. Гэта няма ні адзін дэмакратычны рух за мяжой гэта не мае. Так давайте лепш працаваць на гэта. І што вельмі важна разумець, глядзіце, укідваецца ў інфармацыйную прастору пытанне легітымнасці Ціханаўскай, але адначасова не падымаецца пытанне дыскусіі, а што мы будзем рабіць у 2025 годзе? Уяўляеце? То есть яны фокусуюць увагу на тое, што трэба завяршыць перыяд Ціханаўскай, но пры гэтым нічога не прапаноўваюць, а што рабіць з планамі Лукашэнкі перапрызначыцца ў 2025 году. Ну гэта ж, прабачце, сорі, ну яны разумныя людзі. Я думаю, все, хто слухае мяне зараз, таксама разумеюць, да чаго гэта вядзе. Вось і ўсё. Вось зараз у 14:30, дарэчы, будзе паседжанне па выніках падпісання дакументаў платформы 2025, першае паседжанне аб выпрацоўцы агульнай стратэгіі на то, як мы будзем дзейнічаць у 2025 годзе. І вось там трэба быць, там трэба вырашаць пытанне, што мы будзем рабіць, дыскутаваць, прымаць адзінае рашэнне і ісці і валіць гэты рэжым. Бо нельга перагарнуць старонку, гэта недапушчальна, гэта значыцца прызнаць, што забілі Романа Бандарэнку, гэта нармальна, Трайкоўская, нармальна, каго яшчэ, Ашурка, Вітольда, нармальна, все гэта нармальна, перагарнулі старонку, легітымна гэта было ўсё зроблена, легітымна. Не, я меў на увазе іншае, калі казаў пра інстытуцыі, пра тое, што да, размаўляюцца інстытуцыі, размаўляюць з Ціханаўскай как інстытуцыяй, там з Латушкай как прадстаўніком кабінета і НАУ і гэтак далей. Размаўляюць, слухаюць, але ці прыслухоўваюцца, ці ўлічваюць, вось калі браць кейс вялікага абмена гэтага. Слухайце, ну пытанне, можа, дарэчы, чаму нема шмат увагі? Я сёння даваў інтэрв'ю Hard Talks BBC, да? Нема BBC News, вялікай увагі да Беларусі. Ну, таму што дзякуем Пуціну. Да, Пуцін прыцягнуў увагу ўсё да сябе, у звязі з тым, што ён пачаў агрэсію ў адносінах да Ўкраіны. Ці віна ў гэтым Ціханаўскай?
ці віна ў гэтым кабінета? Ну мы ж разумеем, што мы живем у рэальным свеце, дзе адбываецца зараз Іран, Ізраіль і таксама. І вось перафокусаванне, калі палітыкі звяртаюць увагу на новыя выклікі, гэта змяншае увагу да нас. Але калі мы зарганізаваныя, калі у нас ёсць інстытуты, калі мы працуем сістэмна кожнага дня, і ў СМІ, у тым ліку, да, гэта десяткі і сотні інтэрв'ю і ў прававой сферы, і ў санкцыйнай сферы, і ў палітычнай сферы, і так далей. Ну, значыцца, мы штосьці можам на штосьці ўплываць. Калі нас няма сістэмна, мы ні на што не будзем уплываць. Ну, просто ні на што. Нуль. Нуль без палачкі, як кажуць, да? Дзеці ці там, хто там, школьнікі, да? Вось нуль без палачкі. Все, мы ніхто. Так што, конечно, можна казаць ступень уплыву, ацэньваць, але хтосьці можа сёння дайсці да ўзроўня прэзідэнтаў, міністраў замежных спраў? Не можа. Ну это нереально. Нават калі абярэм гэтага лідара там 50 тысячамі галасоў дыаспоры, ён не дойдзе на тыя саміты, сустрэчы. Гэта же не пытанне да Ціхановскай, чаму не пачулі ў гэтым кантэксце, да? Можа пытанне таксама да партнёраў, чаму яны не захацелі пачуць, чаму яны палічылі прыярытэтным вызваліць перадусім грамадзянаў Злучаных Штатаў Амерыкі у Расіі і некалькіх палітзняволеных расійскіх. Чаму яны так палічылі прыярытэтным? Это пытанне да іх, но не да нас. Тады пытанне, я кажу яшчэ раз, я на канферэнцыі пра гэта казаў, тады пытанне да ўраду Польшчы. Чаму ўрад Польшчы выдаў гэтага Пабла Гонзалеса, Рубцова, да, Павла, які, дарэчы, прыходзіў і двойчы са мной сустракаўся, браў інтэрв'ю як іспанскі журналіст. Чаму яны выдалі яго амерыканцам, перадалі, і не вызвалілі 4 грамадзян Польшчы, якія знаходзяцца сёння закладнікамі рэжыму Лукашэнкі? Дзяржава, прэзідэнт удзельнічаў, бюро нацыянальнай бяспекі, спецслужбы Польшчы, моцная краіна, адна з лідараў у Еўрапейскім Саюзе. Яна не вырашыла гэта пытанне, а мы можам закід паставіць Ціхановскай? Можам. І думаеце, што нам не забалела? Да, конечно же, забалела. Думаеце, мы такія абыякавыя, нам ўсё роўна, атрымалася, не атрымалася. Спецслужбы размаўлялі, яны не ставілі, не інфармавалі. Калі будуць затрыманы, і калі яны затрыманы, я спадзяюся, што ёсць такая сітуацыя, прафесіянальныя шпіёны Лукашэнкі, афіцэры, і вось тады можна размаўляць пра абмен. Вось тады беларускі кейс можа спрацаваць. Таксама пытанне да немцаў. Я же напісаў усім немцам пытанне. Я не разумею вас. Вы Марыя Калеснікавай далі столькі ўзнагарод. Яна адна, колькі, я не шмат ездзіў у Германію, колькі сустрэч не было, заўсёды згадвалі Марыю Калеснікаву. Чаму вы не паставілі гэтае пытанне? А ў Германіі нават раскол быў. Наколькі я ведаю, міністрка замежных спраў была супраць гэтага. А Шольц у выніку прыняў гэта рашэнне пад уплывам Байдена і Камілі Харрыс. Там же была размова, ну, персанальна пісала амерыканскае выданне, як гэта адбылося, яны састаліся 1 на 1 і пераканалі Шольца гэта зрабіць. Яны не хацелі, бо гэта таксама скрыня Пандоры. У першая рэакцыя, якая ёсць, калі прафесійнага забойцу, які забівае палітычнага апаненту рэжыму Расіі, можна абмяняць, гэта скрынка Пандоры. Гэта значыцца даць дазвол забіваць усіх, бо пазней гэтыя афіцэры прафесійныя будуць абменены. Это таксама, і немцы тут не занялі адназначную пазіцыю. Да, яны падтрымалі Злучаныя Штаты Амерыкі, але ў іх адбыўся унутраны раскол па гэтаму пытанню. Ну, можа, Фрідман лепш раскажа. Ну, наколькі я зразумеў, менавіта так это выглядае карціна у Германії. Ну так, а ёсць яшчэ грамадзянін ЗША Юрай Зянькович. Я адразу сказаў. Так я адразу сказаў, а чаму амерыканцы не заняліся Зяньковічам? Да, ён і грамадзянін Беларусі, наколькі я ведаю, двайное грамадзянства. Так само і у Анджэя Пачобута, двайное грамадзянства. Але ўсё ж такі амерыканцы глядзяць, як мы бачым, Польша глядзіць менавіта прыярытэтнасці свайго грамадзянства і намагаюцца гэта зрабіць. Так вось чаму амерыканцы не вызвалі Зяньковіч? Ну, таму крытыкаваць тут, я лічу, што нема падставаў. То, што нам гэта забалела ўсім. Ці гэта азначае, што мы павінны рабіць высновы? Павінны. Я напісаў таксама аднаму чалавеку, які публічна, не буду называць, сказаў, што такі варыянт абмена з Лукашэнкам існуе. Ну, ён мне пакуль не адказаў. Паглядзім. Ну, это з дэмакратычнага кола, не з рэжымна напісаў. Ну, вось мы робім усе магчымыя крокі. Калі я сустракаўся МЗС Польшчы, я 5 варыянтаў прапанаваў. 5 варыянтаў, як можна вызваляць палітзняволеных. Казаў, дзе мы можам дапамагчы? Ну, яны ж самастойныя дзяржавы, яны самі вырашаюць сваю палітыку. Можам ім аргументаваць, прапаноўваць. Яны вырашаюць.
Спадар Павел, я ведаю, что не шмат часу у вас, але вот одну тему яшчэ хотел запросить. Я разумею, что мы с вами, ну, можа вы у большей ступені все ж таки там дыпламат вывучали гэта, але не военные эксперты, але вот ситуация у Курску и вот гэтыя гульні Лукашэнкі на гэтым фоне. Чым гэта, что за гэтым стаіць и чым гэта можа пагражаць? Ці сапраўды ёсць подставы меркаваць, что прымусяць яго убіцца ў гэтую авантуру і увесці войскі? Ну, калі мы паглядзім на военную дактрыну, якую падпісаў Лукашенко ў 2021 годзе, памяці гэта выглядала тады яны по відэасувязі падпісваюць. Лукашенко пытаецца у Путина: так я подписываю. Тот махает головой и говорит: ну хорошо, я подписываю, но отвечать будем вместе. И праз 2 месяцы пачалася агрэсія России з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі. Так вось, на падставе военной дактрыны, калі Россия звяртаецца да Лукашенко, ён павінен накіраваць узброеныя сілы Рэспублікі Беларусь на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі для того, каб дапамагчы бараніць свайго саюзніка. Але ён у страшэнным сне не мог сабе уявіць, што яму сапраўды прыйдзецца на тэрыторыю России накіроўваць узброеныя сілы Беларусь. Ён ж думаў наадварот. Да, таксама разумеем, што ніхто наадварот на Беларусь не спрабаваў нападаць, это ён жыве ў гэтым страху, які ён сам сабе стварыў, да? Але для яго сітуацыя трыгерная. Ён пачаў гуляць з Кітаем, ён пачаў гульню, у ліку, наколькі разумею, з адной з заходніх краін. Пад іх ціскам ён адвёў войскі з мяжы з Украіны. Гэта не спадабалася Пуціну. Пуцін паслаў яму дроны, паказаў, дзе ракі зімуюць. Пазней Лукашенко напрасіўся, не яго выклікалі, а ён папрасіўся на Валагам, дзе гутарка таксама не задалася. Расійскі дрон уже паляцелі праз тэрыторыю Беларусі, але уже бомбіць Украіну. Зараз ён выдумаў фейкавую гісторыю, ну, все уже эксперты сходятся с того, что он выдумал фейковую историю с НЛО, которую он сбивал. Сейчас я вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение, но это сразу же вспоминается, узгадывается эта история, да? Вот. И зараз у яго выбор. Але ён сабе зрабіў бяспечнік. І тут вельмі цікавая гісторыя. ВНС. Ведь фактычна у ВНС прапісана, што рашэнне аб накіраванні ўзброеных сіл у Беларусі па-за межы Беларусі прымаецца всебеларускім народным сходам. Таму я перакананы, што ён Пуціну сказаў: а я не магу даслаць, мне трэба ВНС клікаць. А гэта 1200 чалавек. А ў беларускім грамадстве супраць удзелу беларускай арміі у ваенных канфліктах. Таму я не змагу пераканаць. І ён сабе абараніў такім чынам. Зараз фейкава выглядае гэта таксама перамяшчэнне войскаў, нейка павольна, там штосьці прыехала, штосьці не даехала яшчэ і гэтак далей. Але цікавая інфармацыя прыйшла учора і пазаўчора. Пазаўчора ў Шылук яны накіравалі ВВС з сілы супрацьпаветранай абароны на вучэнні. Ну, гэты вучэнні штогод праходзяць, але цікава, што ён туды іх накіраваў у гэты час. І учора была інфармацыя Міністэрства абароны аб тым, што ракетныя войскі і войскі артылерыі Беларусі накіраваны на палігон у Расійскай Федэрацыі, дзе будуць праходзіць навучанне баявымі стрэльбамі, паражэння цэляў там мэтаў ворага. Вось тут пытанне: на які палігон паехалі ракетныя беларускія войскі і артылерыя? Якія такія баявыя стрэльбы? Ці сапраўды яны будуць навучацца, ці яны будуць практыкавацца ў рэальных ваенных дзеяннях? І вось тут яго ёсць магчымасць накіроўваць на вучэнні. І тут згоды ВНС не патрэбна, разумееце? Ён можа прыкрыцца гэтым, нібы накіраваў на вучэнні, але яны будуць бараніць, напрыклад, нейкую паветраную прастору, частку паветранай прасторы Расійскай Федэрацыі. Мы же бачым, колькі зараз Украіна носіць ударах па розных гарадах, па розных ваенных аб'ектах на тэрыторыі Украіны. Ракетныя войскі, ну гэта уже хутчэй выглядае, што дзесьці бліжэй лініі сутыкнення з украінскай арміяй. Так што, ну, Лукашенко тут заціснуты, і мы разумеем, што менавіта вось калі нам адкажуць там, да, зноў ж такі вяртаюся да гэтае пытання перабрання лідара, трэба прагматычна глядзець на сітуацыю. Давайте прагматычна паглядзім. Ці хтосьці думаў пра тое, што месяц таму назад Украіну ціснулі, пераконвалі: пора здацца, пора ўжо спыніць вайну, давайте падпісваць мір, адмовіцца ад тэрыторый. Хтосьці сабе мог уявіць, што Украіна сёння будзе кантраляваць 1000 квадратных метраў тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Да, так вось, это прапаноўваць нам сёння здацца, гэта тое самае, як прапаноўваць у нейкім сэнсе. Мы разумеем, там вайна, у нас тут іншага характару вайна з гэтым рэжымам. Тое самае прапаноўваць нам. Нельга здавацца, трэба працягваць барацьбу. Гэты рэжым трэба вынішчаць, знішчаць, бо не будзе перспектывы для беларускага народа. Я не веру ў гісторыю тое, што Лукашенко выпусціць лідараў. Не веру. Пакуль ён будзе, ён не выпусціць. Нам яго трэба скінуць. Вось тады мы вызвалім усіх.
это не означает, что мы не ведем барацьбу. Я кажу нават некалькі прапаноў і агучыў сёння, што можам зрабіць пра вызваленне палітзняволеных, але ўсіх ён не вызваліць, ён же боится гэта. Таму здавацца нельга, трэба працягваць барацьбу, трэба таксама акупоўваць, калі хочаце, забіраць тэрыторыю сваю, думаць пра тое, як узмацняць наш рух, думаць пра тое, як узмацняць інстытуты, думаць пра тое, як мы зможам стварыць праблемы Лукашэнкі ў 2025 годзе, а мы павінны стварыць гэтыя праблемы. Трэба мы павінны, а ёсць у нас... Я агучыў нашу публічную прапанову, зараз будзе дыскусія. Гэта наша прапанова, я не ўпэўнены. У нас нават у камандзе учора была дыскусія, можа штосьці іншае прыдумаць. Наша прапанова бяспечна, што можна зрабіць, гэта палітызаваць грамадства. Расказваць, што Лукашенко злачынец, што ён павінен быць не на галасаванні, там галасаваць, не галасаваць, ён павінен сядзець у суде, у беларускім лепш, калі не, то у газе, што вы, калі галасуеце за Лукашенко, галасуеце за злачынцу. Вы галасуеце за працягванне санкцый, бо санкцыі ніколі не будуць знятыя, пакуль Лукашенко будзе пры ўладзе. Не будуць, бо ён не адмовіцца дапамагаць Расіі. Ён не спыняе міграцыйную вайну. 120-130 чалавек учора было, да, зноў на мяжы. Ён не спыняе рэпрэсіі, таму санкцыі поўнасцю ніколі не будуць зняты. Значыць, галасуюць за яго, санкцыі будуць да той пары, пакуль ён будзе. І галасаваць супраць усіх, таму што гэта бяспечна. Прыдумаць сабе гісторыю, што рэжым будзе караць людзей за тое, што яны галасуюць супраць усіх, конечно, гэты рэжым здольны на ўсё, што угодно, мы ведаем с вами, да? Я так сабе цяжка уяўляю. То бабулька нейкая ў вёсцы прагаласуе супраць усіх, памыліцца, да? І што бабульку затрымаюць, пасаюць у турму. Таму гэта палітызацыя, бо яны будуць тасаваць. Пазней выбарчая камісія тасаваць, абласная камісія будзе тасаваць, цэнтральная будзе тасаваць, старшыня райвыканкама, намеснік па ідэалогіі будзе ведаць, КДБ будзе ведаць. Лукашенко павінен зразумець, што адбылося ў 2020 годзе, гэта не выпадак. Гэта не проста такая недарэчнасць нейкая здаралася. Гэта ўжо сістэма. Народ беларускі ніколі яго больш не падтрымае. Праз гэтую формулу мы можам зрабіць гэтую умоўную, бяспечную палітызацыю. Бо за гэта не будуць караць ні адміністрацыйна, ні крымінальна. Альбо ёсць варыянт проста сядзець і глядзець. Это неправільна. Я рассказываю гісторыю, што калі мы з вами прачынаемся раніцай, нам сказаць прабегчы 100 метраў, кіламетр, спрынт, хутка, што будзе? У кагосьці можа інсульт быць. Таму грамадства само палітызуецца падчас прэзідэнцкіх умоўных кампаній, а мы павінны гэта падтрымаць. Так, у нас 1400 гледачоў аднамомантна, і я заклікаю ўсіх подписываться на сацыяльныя сеткі Павла Латушкі, НАУ, аб'яднанага пераходнага кабінета, атрымліваць інфармацыю, бачанне, пазіцыю. І, безумоўна, подписывайтесь на YouTube канал Еврорада. Спадар Павел, на апошняе пытанне, коротко, гэты абменны фонд, умоўны, які вы, в прынцыпе, кажаце, што нам варта ствараць. Але калі мы кажам, да прыкладу, пра асобных прадстаўнікоў рэжыма, чыноўнікаў там нейкім, якія будуць затрыманыя. Вы ведаеце, гэты рэжым, для яго сапраўды гэтыя людзі маюць нейкае значэнне, што яны дзеля іх адпусцяць кагосьці з палітвязняў? Слухайце, калі мы паглядзім на гісторыю, так, санкцыі былі персанальныя, і былі санкцыі за 10 год, я памятаю, 188 асобаў. Гэта першы аргумент, які прыводзіў у 2020 годзе. Чаму вы тады смаглі хутка увесці на 188 асобаў, так доўга уводзіце зараз, да? Ліміты, юрыстаў не хапае нам заўсёды тлумачыць, апошняя размова ў Брюсселі, зноў ж такі, 2-3 чалавекі працуе, гэтак далей. Таму так, залежала. Хтосьці скажа, не залежыць. Факт іншы. У гісторыі быў факт іншы. Коля Лукашенко трапіў пад санкцыі. Дарэчы, мы яго не прапаноўвалі, шчыра скажу. Мы тут нічого, мы з дзецьмі не ваюем, але Канада ўвяла санкцыі супраць яго. Што, Лукашенко гэта не забалела? Забалела же, правильно. Самалёт яго забалеў. Всё, што не робіцца, гэта як бы не было, гэта ў яго сістэму б'е. І ён гэта разумее, што гэта крытычнасць, рызыкі ўзнікаць. Все жывуць вакол яго, бо баяцца. Страх, баяцца. Усе разумеюць, што гэты чалавек уже старэй і старэй знаходзіцца, ён сталее, да? Его за здароўем праблемы, ён уже сам прызнае, што мы памяць сказалі здароўе, ён сам прызнаўся, з нагой у меня праблемы, трэба аперацыю рабіць. І ўсе думаюць, і гэта ім пасыл, што заўтра вы хочаце ў гэтай санкцыі трапіць, бо санкцыі же не просто так уводзяцца, мы рыхтуем дасье з абгрунтаваннем, з доказнай базай, што гэты чалавек здзяйсняе злачынствы, і за гэта ён павінен патрапіць у санкцыі. Значыць, гэта ўжо нейкая перадумова да канкрэтных крымінальных спраў.
Таму яму ўсё баліць. Штосьці меньше, штосьці может укус камара, штосьці можа собака покусала як самолетом, да. Ну мы павінны гэта рабіць. Спыніцца гэта не рабіць. Не, это не маім характару. Гэта неразуменне таго, што мы павінны працягваць змагацца. Я за гэта. Зноў жа такі, мне усе кажуць, стратэгію трэба памяняць. Я не чую ніяк, у чым стратэгія? Стратэгія разваліць інстытуты, перабраць Ціхановскую, у гэтым стратэгія? Не, я з такой стратэгіяй не згодна. Больш нічога я не чую. Ну абсалютна нема. Вось часто казаў Вадзім Пракоп'еў, што Латушка там вырашае, там шмат лістоў піша. Так, вось мы дамовіліся з партнёрам, і ён дапаможа выдаць новую кнігу Некляева. 10 000 злотых. Мы знайшлі грошы. Дзякуй Богу, есть людзі. Канкрэтная справа, не рабіць гэта Латушку. Я думаю, скажуць рабіць. Мы дамовіліся, знайшлі спонсора, створым сайт актораў беларускіх рэпрэсаваных, тэатральных кінаактораў, каб быў сайт, каб прадюсеры, агенты маглі звяртацца ў адну сістэму і бачыць усіх наших актораў, які маглі пазней знайсці працу пры здымках кіно. Мы зрабілі выставу Алесю Пушкіну. Наш праект «Музей вольнай Беларусі». Это проект народна антыкрызісную праект. Зрабілі. Варта было ўшанаваць. Варта. Хтосьці скажа, топчацца на месцы. Я сёння падпісаў ліст ужин справ цудземцаў, управу па справах замежнікаў, па справе аднаго былога сілавіка, маладога хлопца, якога есть праблемы так, да, з афармленнем дакументаў міжнароднай абароны. Ці трэба яму дапамагчы? Трэба. А што, не дапамагаць? Ну давайте не будзем гэта рабіць. І такіх просьбаў кожнага дня. Просто велич. Да, адзінае, што расказваюць, давайте менять стратэгію, гэта неправильно. Яшчэ скажут, а як это наблізіць на перамогу над рэжымам? Ну, выданне кніжкі Некляева. Ніхто, дэмакратыя ў тым жа і розніца, што поле у нас настолькі з вами шырокае, да? Бярыцеся, вось гэты кавалак свой, бярыце, працуйце, рабіце. Ніхто ж не перашкаджае. Только адзінае, вот вельмі часта апошнім часам пішуць, і такое адчуванне, што гэта не тролі, не боты, а сапраўды вот дзесьці можа пакрыўджаныя людзі, якія пішуць, санкцыі б'юць па нас простых людзях, і мы гэтага вам ніколі не прабачым. Ёсць праблема, бо санкцыі, конечно, не ідэальны інструмент, але зноў жа такі, якія мы маем інструменты. На сённяшні дзень мы маем інструменты, гэта прававая адказнасць і гэта санкцыйны ціск. Гэта два найбольш эфектыўных інструмента. Так, на жаль, яны не ідэальны, і я іх не абсалютызую, яшчэ раз кажу. Таму не хапае, напрыклад, тых, хто гатоў быў заняцца самым галоўным. Гэта унутранымі дзеяннямі унутры краіны, да? Актывістамі унутры краіны, бяспечна, каб гэта ствараць, распрацоўваць і так далей. Інфармацыйны ціск. Ну, мы, пагадзіце, даволі актыўнай інфармацыйнай сферы, дзякуючы і вам, Еўрарадыё, незалежным СМІ. Гэта таксама трэба рабіць моцна, жорстка, прынцыпова заходзіць і паказваць. Мы, здаецца мне, калі-нікалі, што людзі забыліся, што адбылося ў 20-м, што адбывалася ў 21-м, што сёння адбываецца. Ну, просто трэба параўноўваць сітуацыю. Не маем мы на мэце ніколі ўводзіць санкцыі супраць беларусаў. Калі ў гэтай гарманізацыі санкцый все пытаюцца ўкінуць, ну да, так паступілі еўрапейцы. Хаця мне шчыра было сказано падчас размовы, не будзе санкцый супраць беларусаў. Ну што мне зараз зрабіць гэтым еўрапейскім чыноўнікам? Што я з ім магу зрабіць, правда? Мы прапановывали на финансовую систему, на систему СПФС, систему передачи финансовых сообщений. Мы прапановывали транзит военных продуктов двойного призначения на Российскую Федерацию. Мы прапановывали на нафту суровую санкцию. То есть, вось гэта были прапановы нашей команды. И гэта трапило санкции. Мы увели санкции супраць практычна уже ўсіх дырэктараў, кіраўнікоў выканаўчых следчых камітэтаў, колоний беларускіх, турмаў, дзе забілі Вітольда Ашурка, Алеся Пушкіна, дзе катавалі Анджэя Пачобута, дзе катавалі Віктора Бабарыку. Мы увялі супраць усіх, это наша каманда рабіла, ўсё гэта дасье зрабіла, дзе Шарэнду Панасюк, Паліну катуюць. Мы дабіліся, што супраць гэтых кіраўнікоў введзены санкцыі. Ну хтось скажа, ну і што? Ну да, яны і так нікуды не ездзяць. Не пытанне, не рабіць? Ну вы зміце, скажыце мне шчыра, я запытаюсь вас не як журналіст, а просто як беларус. Рабіць ці не рабіць? Я лічу, што да. Все, трэба рабіць. Ну да, мы можем сёння гэта зрабіць, давайте гэта зробім. Гэта будзе сігнал па ўсей папраўчай сістэме. А слухайце, а трэба туды ісці. Я ж магу патрапіць, бо яны пазней жа будуць сядзець, гэты ўсе, будуць сядзець. Дзякуй вялікі. Павел Латушка быў у нас в эфіры. На жаль, трэба завяршаць. Заўсёды шмат тэмаў актуальных можна з ім абмеркаваць, але бачыце, вельмі шмат спраў часу. Павел Латушка, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Сацыяльныя сеткі спадара Павла, НАУ, аб'яднаная пераходная кабінета, ну і безумоўна YouTube канал Еўрарадыё. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.